Сябры, вітаю ўсіх. На канале было відэо пра iPhone 12 mini. Карацей кажучы, я не стаў на яго ставіць бета-версію. Дарэчы, не бета-версію, а рэлізную версію iOS 26. Плюнуў, падвучыў да свайго iMac, ось ён, і адкаціў на iOS 18 апошнюю для яго. Тут яшчэ нейкія абновы даступныя, ось. Тут 18.6.2 стаіць, мне здаецца. Тут просто, калі заходзіш у абнаўленне, яшчэ нейкая ось абнова даступна 18.7. Але я не абнаўляў. Чаму? Гэты iPhone прайшоў усе бета-версіі iOS 26. І што я назіраў на гэтым iPhone, тое, што на 26 iOS ён вельмі награваецца, пачынае тротліць і проста замедляецца. Тут жа, як мы можам пабачыць, усе праграмы вельмі хутка адкрываюцца. Прям вось, глядзіце, телефон, Safari, хоп, што яшчэ можна такое адчыніць, наўлады, надвор'е. І яму хапляе аператыўнай памяці, каб трымаць шмат праграм у памяці, таму што на iOS 26 ён проста вельмі шмат аператыўкі вытрачае на адрасоўку інтэрфейсу Liquid Glass. Тут жа такога няма, і вось просто хоп, усё ўжо налады адчыніліся, вось. Карацей кажучы, я скажу толькі адно, што ставіць iOS 26, рэлізную версію, трэба на айфоны, пачынаючы з 12-х прошак. Прошка, Pro Max, 13, на Mini 13 я бы не ставіў, тому што сітуацыя можа быць такой же самой, як і Mini 12. Вось на прошкі, Pro Max можна ставіць. 11 я бы увогуле абыходзіў бокам, тому што там ужо няма чаго лавіць. А вось гэты телефон на 18.6 просто ператварыўся ў пулю ў параўнанні з тым, як ён працаваў на 26 iOS. Гэта просто неба і зямля. Гэта просто моментальна на ўсё рэагуе, усё працуе, не награваецца, таму што на 26 iOS ён просто награваўся. Тут ён вось трымае яркасць, не паніжае яркасць, і самае галоўнае гэта не тротліць. Пагэтуль ставіць iOS 26 трэба, па маім меркаванні, толькі на айфоны, пачынаючы з 12 Pro. І пажадана на ўсе Pro лінейкі наступных серый. Забыць пра 12-ку звычайную, пра Mini і 13-ю, і 12-ю, тым болей, пра 11-е увогуле. Вось такія справы. З вами быў Янка, гэта быў канал Янка Тэхнік. Усім да пабачэння.